ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Нам же належить ганарыцца крыжам Пана нашага Езуса Христа, у якім наше збаўленне, жыццё і уваскрашэнне. Праз яго мы збаўленыя і вызваленыя. Гэтымі словамі антыфона на ўваход, паважаныя браты і сёстры, дарагія дзеці, распачынаем святую імшу, перажываючы 24-ю звычайную нядзелю і адначасова свята узвышэння святога крыжа. Паважаны, сёння мы праслаўляем трыумф крыжа, пераможнага знака Хрыста, у якім здзейснілася справа нашага адкуплення і збаўлення. Менавіта крыж з'яўляецца знакам нашай веры, знакам нашай еднасці з уваскрослым Христом, знак надзеі і перамогі. І сабраўшыся на гэту эўхарыстычную ахвяру, якой аднаўляецца таямніца крыжа, будзем дзякаваць Христу за яго смерць на крыжы, праз якую ён таксама ажыўляе нас сёння і ўмацоўвае у верным вызнаванні нашай веры. Падчас гэтай святой імшы малюся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Найсвяцейшай Панны Марыі, дарах Духа Святога і ўсіх неабходных ласках ад Пана Бога для Ульяны, Рамана, Александра, Кацярыны, Олега, для ўсёй сям'і Купрэевых, таксама для Дануты і ўсёй сям'і Мігун. Паважаныя, напэўна, у апошнія гэтыя дні усіх нас трывожыць вельмі сумная навіна з таго, што наш ксёндз-пробашч, ксёндз Ян Варанецкі адышоў у вечнасць. Таму ў гэтых днях асабліва памятаем пра яго і молімся аб дары неба для яго, каб добры Бог быў для яго нагродай. А каб годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім мы за свае грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму, I wam, braty i siostry, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Ciebie, Błogosławiamy Ciebie, kłaniamy się Tobie, прославляем Ciebie, dziękujem Tobie, Ciebie wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Władar niebiesny, Boże Ojcze wszechmogutny, Panie Synie, a Ci narodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki wiaresz na siebie grachy świetu, zmiłuj się nad nami, jaki wiaresz na siebie grachy świetu, przyjmij molenie nasze, jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami, bo kolki Ty święty, kolki Ty nasz Pan, kolki
i Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся, спрадвечный Боже, Ты послал на свет Своего одинародного Сына, каб праз Его смерть на крыжи усе люди отрымали избавление. Учини, каб мы на земле глыбей познали таямницу откупления и были годны отрымать ее плен у небе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне кнігі лічбаў. У тыя дні людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць. Яны казалі супраць Бога і супраць Майсея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Майсея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пана і супраць Цябе. Памаліся да Пана, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Майсей за народ. І сказаў Пан Майсею: «Зрабі сабе змеі і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны укушаны, калі паглядзіць на яго, застанецца жыць». І зрабіў Майсей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змяя кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Не будем забывать про справы Пана, не будем забывать про справы Пана. О мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слов моих вуснаў. У прыповестях я открою свои вусны и расскажу про таямницы даўняга веку. Не будем забывать про справы Пана. Калі Пан забіваў іх, тады яго шукалі, вярталіся і зноў шукалі Бога і ўспаміналі, што Бог яго скала, што найвышэйшы Бог іх збаўца. Не будем забывать про справы Пана. Или сливили яму своими вуснами, и языками своими хлусили яму. Их сердце не были шчырыя з ім, и не захоўвалі верность яго заповету. Не будем забывать про справы Пана. Але Бог милосердный, Ён дараваў ім несправядлівасць і не знішчаў іх. Ён часта адварочваў гнеў свой і не запальваў усёй лютасці сваёй. Не будем забывать про справы Пана. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Єсус Христос, будучи у постаці Бога, не полічив патрэбным быць нароўні з Богом, але выракся самого сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе,
будучи паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя падано ўсялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае каленне стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Кланяемся Тебе, Христе, и благословляем Тебе, бо праз крыж свой Ты свет откупил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus сказав Нікодему: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. Як Майсей узвысіў змяю ў пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Pochwalony Jezus Chrystus. Запрошаю детей ближе алтаря. А наверху микрофон включены? Пани Тетяна. Раз. Техніка працює. Супер. Поважане, на початку Святої Імши сьогодні зазначив, що яке свято ми переживаємо? Яке свято? Як умер Ян Воронецкий. Ну, это не свято, скажем, это такая трагедия для нашей парафии. Але так, гэта такая падзея. Але сёння свята, бо сёння незвычайны такі дзень, свята узвышэння Святога Крыжа. Калі, скажем, узвышэнне разумеем, так, падносіцца, Святы Крыж таксама разумеем, што... А што, паважаныя, у вас асацыюецца са словам крыж, крест? З чым асацыюецца? Адразу што вы прадстаўляеце? Што вы прадстаўляеце? Молитвы. Молитву, супер. Калі прадстаўляем крыж. Чаму? Бо калі мы молімся, мы на пачатку што робім? Знак крыжа. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Так? Таксама на пачатку Святой Імшы мы зрабілі знак крыжа. І мы распачалі молитву. Менавіта Святую Імшу. Падзяку Пану Богу, гэта бескрывавая ахвяра Пана Езуса на алтары. Супер. Класны ответ. Я б сказаў бы найлепшы. А што, з чым яшчэ асацыюецца у вас крыж? Ружанец. Ружанец, бо ёсць крыжык таксама на ружанчыку, калі распачынаем ружанцовую малітву. А нацельны крыжык у кожнага ёсць? На шыі носіце ці не? Ёсць? Ёсць, так? Добра. Знак
того, что мы христиане, мы вызнаем, что Иисус Христос наш Збавитель. Крыж можа асацыіруецца ў кагосьці з цярпеннем. Можам ад старэйшых людзей пачуць, што вось гэта мой крыж, мне яго несці да канца свайго жыцця, а чаму ў мяне такі жыццёвы цяжкі крыж і так далей. Крыж хваробы можам таксама з гэтым звязаць. У кожнага свой крыж. Але калі, паважаныя, паразважаць, знак крыжа з чалавекам звязаны ад самага пачатку да самага канца жыцця. У часы Пана Езуса крыж быў такой, скажем, адзнакай ганебнай. На крыж не хацелі глядзець, бо на крыжы паміралі людзі, якія нешта дрэннае ўчынілі. І як пакаранне былі прыбітыя да крыжа, дзесьці далёка за горадам. І вось для ўсіх гэта была такая навука, што хтосьці штосьці дрэннае зрабіў, таму да крыжа чалавека прыбівалі, ён на крыжы мучаўся і паміраў. Але Пан Езус з знака крыжа зрабіў знак не ганьбы, не якосці сораму, не чагосьці дрэннага, але Пан Езус зрабіў з крыжа знак збаўлення. Знак збаўлення і знак любові, любові да чалавека. Бо так Бог полюбіў кожнага з нас, усё чалавецтва, усіх людзей, так полюбіў, што аддаў свайго сына менавіта на якую смерць? Крыжовую смерць. Менавіта Пан Езус памёр з любові да кожнага з нас на крыжы. І як я ўжо сказаў, крыж, ён з чалавекам праз усё жыццё. Дарагія дзеці, дарослыя, калі успомніце хрост ваших дзяцей. Вы, напэўна, дзеткі не будзеце памятаць, але калі бацькі прынеслі на хрост вас, то першае, што яны зрабілі, гэта зрабілі знак крыжа на вашым лбу. Ксёндз зрабіў, пасля бацькі хростныя зрабілі знак крыжа, знак збаўлення, знак любові. Пасля, калі чалавек дарастае, падрастае, хто з вас уже быў у першай камуніі? Дарагія, ёсць? Ёсць такія сярод? А дарослыя былі ў камуніі? Былі? Памятаеце, як сваім дзецям рабілі знак крыжа на благаслаўленне? Не памятаеце? Не памятаеце? Памятаеце? Хто ў мінулым годзе быў да святой камуніі? Ёсць такія? У маі, точнее, у маі гэтага года. Ёсць такія? Ёсць. А бацькі вашыя тут у касцёле ёсць? Ёсць. Рабілі, напэўна, знак крыжа благаслаўлення, клалі на дзіця руку, благаслаўлялі. Ведаеце, калі таксама чалавек дарастае, прымае сакрамент бежмавання, канфірмацыі, біскуп ужо падыходзіць і робіць знак крыжа алеямі святымі на лбу ужо дарослага чалавека. Калі таксама чалавек ужо вырастае ў жыцці, хоча жаніцца ці выходзіць замуж, заснаваць сваю сям'ю, бацькі таксама благаслаўляюць сваіх дзяцей знакам крыжа, знакам любові, перамогі. Паважаныя, я як станавіўся святаром, бацькі благаславілі мяне гэтым крыжом. Гэта мой крыж з першага года семінарыі. І калісьці сабе зрабіў такую пастанову, што гэты крыж будзе са мной да канца жыцця. І так яно ёсць. Бацькі благаславілі гэтым крыжом мяне на першую святую імшу. І з гэтым крыжом я выйшаў на першую сваю святую імшу. Таксама, як сёння прыходжу з гэтым крыжом на гэтую святую імшу, у якой мы таксама, як ужо на пачатку сказаў, і вось цяпер таксама дзеці ўспомнілі, што кожнага святара, кожнага чалавека ёсць крыж. Але гэты крыж мы нясём праз сваё жыццё. Жыццё можа скончыцца. Так як скончылася жыццё нашага пробашча ксяндза Яна, і бачым гэтую прыгожую дэкарацыю прыгожага ксяндза пробашча, які усміхаецца кожнаму з нас. Ведаеце чаму? Бо кожнага з нас любіць. І з любові да кожнага з нас ён служыў. Паважаны, знак крыжа нашага збаўлення. Менавіта знак не ганьбы, не якосьці украшэння, як некаторыя цяпер носяць,
ці ў сірожку замест крыжа уставяць, прабачце, замест сірожкі крышу вуха ўставяць, ці яшчэ штосьці, татуіроўку сабе зробяць. Гэта не ўпрыгожванне, гэта знак нашага збаўлення. І мы павінны яго шанаваць, як знак любові. Кожнага чалавека на працягу жыцця ёсць свае крыжы, меншыя, большыя. Але гэта крыж нашага збаўлення. Крыж, знак нашай любові Бога да кожнага з нас. Ведаеце, знак крыжа распачынаем, але таксама і заканчваем наше жыццё. Вось таксама і на пахаванні чалавека святар робіць знак крыжа, благаслаўляючы ягоны крыж. Бо калі чалавек памірае, таксама каля труны ставіцца крыж. Бо праз тое, што чалавек ішоў да збаўлення, ішоў з любові, служачы адзін аднаму, служачы бліжняму і Богу. Менавіта таксама ксёндз Ян служыў Богу і бліжняму. І з любові да кожнага з нас менавіта прабываў сярод нас, там, дзе мы ёсць, і на імшы, і ў шпіталі, і на вёсках, і адведваючы нашыя дамы, бо служыў з любові да Бога і да бліжняга, маючы ў сэрцы гэты знак. Робячы знак крыжа, паважаныя, запомніце, скажам, на ўсё жыццё. Калі мы прыкладваем руку да ілба, гэта азначае, што я належу Богу. Усе мае думкі, ўсё тое, што ў маім жыцці павінна належыць да Бога, з любові да Бога і да бліжняга. Калі я раблю знак крыжа, другі, скажам, такі этап, і на сэрца, на грудзі руку скланяю, гэта азначае, што Бог павінен быць у маім сэрцы. Я павінен яго любіць. А калі я раблю знак крыжа і дакранаюся да сваіх плечэй, гэта азначае, што Бог мяне абараняе, бо любіць мяне. Таму жадаю і сабе, і вам, каб гэты крыж, знак нашага збаўлення, знак любові, быў прысутны не толькі візуальна, не толькі, можа, у нас на цэпачцы на шыі, ці дома на сцяне вісеў, але каб мы жылі, углядаючыся і разважаючы над гэтым знакам, знакам перамогі, знакам нашага збаўлення, знакам любові Бога да кожнага з нас. Амен. Паўстанем, вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, які, паміраючы за нас на крыжы, выслужыў нам збаўленне, з даверам узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Пане Езу, святло свету, напоўні папу нашага льва і ўсіх святароў апостольскім духам. Цябе просім. Сын Божий, послухмяны воле Айца, ажно до смерти, дай детям Твоего костела дух покоры. Тебе просим.
Баранак нявіны, які ўзяў на сябе грахі свету, пакажы шлях збаўлення ўсім народам. Цябе просім. Лекар міласэрны, які нясеш на сабе нашую немач, аздараві і збаў усіх, хто з даверам глядзіць на твой крыж. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Добры пастыр, прымі ў тваё нябеснае валадарства свайго слугу, нашага спачылага пробушча ксяндза Яна. Няхай ён прастаўляе цябе з усімі святымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Збаўца наш, у святым хросце ты даў нам новае жыццё. Дапамажы нам мужна несці свой крыж. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об здоровье Божьем, благословении всех необходных дарах и ласках у житии для Ульяны, Романа, Александра, Катерины, Олега, всей семьи Купреевых, для Дануты и всей семьи Мигуны. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты спасла у свету своего Сына, каб Ён откупил нас про свою смерть на крыжи. Выслухай наши молитвы, праз Христа, Пана нашего. Рисуем крыж кропельком крви и с jedną dużą łzą. Za krzyżem drzwi, do nieba drzwi, dla mnie otwarte są. Za ten krzyż i Twoje łzy, za przelane krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci. Za ten krzyż i Twoje łzy, za przelane krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай нас очистить от усіх провин ахвяра Твоего Сына, який на алтари крижа знищив грахи усього світу, який живе і володарить на віки вічные. Amen. Пан з вами, I z duchem Twoim угору серце, uznosim ich do Pana. подякуєм Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты пастанавіў збавіць чалавечы род на дрэве крыжа. З райскага дрэва узяла пачатак смерць, з дрэва крыжа мы атрымалі новае жыццё. Вораг, які перамог нас у раі, на дрэве крыжа быў пераможаны Христом, Панам нашым. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на
вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру, таму у еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Со слугой Твоим, папам нашим Львом, біскупам нашим Владимиром, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых, братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молимся да Айца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое,
будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаєм виноватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були заусюди вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наші, але на віру костела Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею дарить Його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягуную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Bądźże pozdrowiona, hostia żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu. Bóg prawdziwy. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu. Witaj, Jezu. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się sroży. Witaj, Jezu.
добрий, Ти єсть добрий, Валадарі наш Пан, Ти єсть добрий, добрий, Ти єсть добрий, Валадарі наш Пан, хвала Тобі. Mocny, mocny, Ty jest mocny. Ty jest mocny, Waladary nasz Pan, chwala Tobie. Szczodry, szczodry, Ty jest szczodry, Waladary nasz Pan, Ty jest szczodry, szczodry, Ty jest szczodry. Mudry, mudry, Ty jest mudry, Waladary nasz Pan, Ty jest mudry, mudry, Ty jest mudry, Waladary nasz Pan, chwala Tobie. Wieczny, wieczny, Ty jest wieczny. Ty jest wieczny, Waladary nasz Pan, chwala Tobie. Dobry, dobry, Ty jest dobry, Waladary nasz Pan, Ty jest dobry, dobry, Ty jest dobry, Waladary nasz Pan, chwala Tobie. Mocny, mocny, Ty jest mocny, mocny, Ty jest mocny, Waladary nasz Pan, chwala Tobie. Szczodry, szczodry, Ty jest szczodry, Waladary nasz Pan, Ty jest szczodry, szczodry, Ty jest szczodry, Waladary nasz Pan, chwala Tobie. Молимся, умацована на этой святой гостине покорно, просим Тебе, Пане Иисус Христе, приведи до славы з мертвых повстання Твоих верных, яких Ты одарил новым життям про захвяру, складеную на древе крижа, які живеш і владариш на віки вічные. Amen. Парафіяльні об'яви. Переживаємо 24-ю звичайну неділю і свято Узвышення Святого Крижа. Паважана, напевно, гэта апошнія дні. Гэта сумная навіна, трывожыць нас. Але заўтра распарадак дня будзе трошкі інакшы, ніж звычайна. Заўтра о 18 гадзіне будзе спатканне спачылага святара, наша пробашча ксяндза Яна, тут пры касцёле. Пасля ружанцовая малітва, нешпары і святая імша о гадзіне 19.
Пасля 21 гадзіны будзе начное чуванне і малітва пры трумне святара аж да самай раніцы, да гадзіны 7. Паважанае распісанае дэжурства колаў жывога ружанца, але гэта не азначае, што толькі ў гэтыя гадзіны павінны прыйсці прадстаўнікі гэтых жывых колаў жывога ружанца, але запрашаю ўсіх нас, хто мае час, хто мае магчымасць, каб прыйсці памаліцца за памерлага святара тут, у Ашмянах, але таксама паўдзельнічаць і ў набажэнствах пахавання, якое адбудзецца ў Мікелеўшчыне. Таму праз усю ноч будзе чуванне, малітва пры трумне. У 7:30 раніцы ў аўторак памолімся ютрань за памерлага пробашча, і ў 8 гадзін раніцы адбудзецца таксама святая імша пасля развітання са спачылым пробашчам і перавоз трумны з целам у Мікелеўшчыну, дзе і будзе пахаваны наш ксёндз пробашч. Паважаныя, ёсць магчымасць удзельнічаць і тут у Ашмянах, але таксама запрашаю да удзелу пахавання, якое адбудзецца ў Мікелеўшчыне. Калі ў каго не атрымаецца сваім транспартам даехаць, быць там на святой імшы на пахаванні, будзе магчымасць даехаць і вярнуцца аўтобусам. Запісацца на аўтобус можна ў парафіяльным нашым магазинчыку, каб ведаць, колькі будзе ахвотных, колькасць людзей. І каб таксама не толькі памаліцца, але каб таксама і ведаць, дзе будзе пахаваны наш ксёндз пробашч. Таму распарадак будзе такі, трошкі зменены парадак святых імшаў. Заўтра а 18 гадзіне святой імшы не будзе, будзе імша а 19, і ў аўторак раніцай а гадзіне 9 святой імшы складковая таксама не будзе, але калі хто запісаў сваіх памерлых, то і святая імша складковая за памерлых адбудзецца у аўторак толькі вечарам а 18 гадзіне. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак успамін на свяцейшай панны Марыі Балеснай. 8:30 гадзінкі, у 15 гадзін адбудзецца малітва вяночкам да Божай міласэрнасці і святая імша Божай міласэрнасці для нас і для ўсяго свету. У аўторак успамін святога Карнелія папы і кіпрыяна біскупа, мучаніка. У чацвер успамін святога Станіслава Косткі, законніка. У суботу успамін святога Андрэя Кімтэагона, прэзбітара, Паўла Чонхасана і паплечнікаў, мучанікаў. У чацвер святая гадзіна, як заўсёды, ад 23 гадзіны да поўначы. Запрашаем на гэтую супольную малітву, праслаўленне Бога. Інтэнцыя жывога ружанца, молімся о Божым благаслаўленні для дзяцей і моладзі у новым навучальным і катэхетычным годзе. Распачынаецца катэхетычны год, нагадваем, што катэхеза абавязвае для ўсіх класаў, і расклад катэхезы вывешаны на дошцы аб'яваў, таксама на дзвярах класаў, з выключэннем, што на гэтым тыдні у панядзелак і аўторак катэхезы не будзе. Усе астатнія дні катэхеза нармальна будзе адбывацца. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы у Маствілішках а гадзіне 14. Дзякуем за ахвяраванні, на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Гружэўскі Мар'ян, 75 гадоў, наш ксёндз пробашч Ян Варанецкі, 34 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Даверым нова распачаты тыдзень і всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і да ўсялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пана з вамі.
i z duchem Twoim. Niechaj благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie w upokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Zapraszam dzieci na błogosławienie. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy, Ty najwyższejszy nasz Бог. Ciebie прославляем i psalmy śpiewajem, bo Ty najwyższejszy nasz Бог. I intencji pomierłego księdza proboszcza Jana Waranieckiego. Anioł pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.